І калі набліжаліся да Єрусаліма і падышлі да Бетфага на Аліўнай гары, тады Ісус паслаў 2 вучняў, кажучы ім: «Ідзіце ў сяло, якое перад вамі, і адразу знойдзеце асліцу прывязаную і асляня з ёю. Адвяжыце і прывядзіце да мяне. І калі вам хтосьці нешта скажа, скажыце: Господ мае ў іх патрэбу, і адразу ж той адпусціць іх». Усё гэта сталася, каб збылося тое, што было сказана прарокам, які казаў: «Скажыце дачцы Сіёна, вось ідзе да цябе валадар твой, ціхмяны, седзячы на асліцы і на асляняці, сыне пад'ярэмнай». Пайшоўшы, вучні зрабілі, як загадаў ім Ісус, і прывялі асліцу з аслянём, і ўсклалі на іх адзенне сваё, і ён сеў на іх. А многія людзі пасцілалі сваю вопратку на дарозе, а іншыя сціналі галінкі з дрэў і пасцілалі на дарозе. І натоўпы, што наперадзе і за ім ішлі, усклікалі, кажучы: «Гасанна сыну Давіда, дабраслаўлёны, хто прыходзіць у імя Господа, Гасанна на вышынях». І калі ўвайшоў у Єрусалім, узварухнуўся ўвесь горад, кажучы: «Хто гэта?» А народ казаў: «Гэта Ісус, прарок з Назарэта Галілейскага». І ўвайшоў Ісус у святыню Божую і павыганяў усіх, што прадавалі і куплялі ў святыні, а сталы мянялаў і лаўкі прадаўцоў галубоў перакуліў. І казаў: «Напісана: дом мой домам малітвы будзе названы, а вы робіце яго пячорай разбойнікаў». І падышлі да яго ў святыні сляпыя і кульгавыя, і ён аздаравіў іх. А першасвятары і кніжнікі, бачачы цуды, якія ён учыніў, ды дзяцей, што ўсклікалі ў святыні, кажучы: «Гасана сыну Давідаваму», злаваліся і сказалі яму: «Ці чуеш, што яны кажуць?» А Ісус кажа ім: «Так, хіба вы не чыталі: з вуснаў дзяцей і немаўлят учыніў ты хвалу». І, пакінуўшы іх, выйшаў за горад у Бетанію і там застаўся. А раніцай, вяртаючыся ў горад, адчуў голад. І, убачыўшы пры дарозе адно дрэва фігавае, падышоў да яго, але не знайшоў на ім нічога, апрача лісця, і сказаў яму: «Няхай не родзіцца з цябе плод навекі». І адразу дрэва фігавае ссохла. І, бачачы гэта, вучні дзівіліся, кажучы: «Якім чынам адразу ссохла дрэва фігавае?» А Ісус, адказваючы, гаворыць ім: «Сапраўды кажу вам, калі вы будзеце мець веру і не будзеце сумнявацца, вы зробіце не толькі тое, што з дрэвам фігавым, але нават калі гэтай гары скажаце: «Падыміся і кінься ў мора», станецца». І ўсё, пра што будзеце прасіць у малітве з вераю, атрымаеце.
І калі Ісус увайшоў у святыню, падышлі да яго, калі ён вучыў першасвятары і старшыні народа, і казалі: «Якою ўладаю ты гэта робіш, і хто табе даў такую ўладу?» А Ісус, адказваючы, сказаў ім: «І я задам вам адно пытанне, і калі вы адкажаце мне, то і я адкажу вам, якою ўладаю я гэта раблю. Хрост Янаў адкуль быў? З неба ці ад людзей?» А яны разважалі паміж сабой, кажучы: «Калі мы скажам з неба, ён скажа: дык чаму вы не паверылі яму? А калі мы скажам ад людзей, баімся натоўпа, бо ўсе Яна лічаць прарокам». І адказваючы, яны сказалі Ісусу: «Не ведаем». А ён сказаў: «Дык і я вам не скажу, якою ўладаю я гэта раблю». А як вам здаецца, адзін чалавек меў 2 сыноў і, прыходзячы да першага, сказаў: «Сыне, ідзі папрацуй сёння ў маім вінаградніку». А ён, адказваючы, гаворыць: «Не хачу», а потым, узрушаны пакаяннем, выйшаў і пайшоў. Звяртаючыся да другога, сказаў яму падобна, а той, адказваючы, гаворыць: «Іду, гаспадару», але не пайшоў. Хто з дваіх выканаў волю бацькі? Яны кажуць: «Першы». Кажа ім Ісус: «Сапраўды кажу вам, мытнікі і распусніцы наперадзе вас пойдуць у валадарства Божае. Бо прыйшоў да вас Ян дарогай справядлівасці, і вы не паверылі яму. Мытнікі ж і распусніцы паверылі яму. Вы, аднак, бачачы гэта, нават потым не навярнуліся, каб яму паверыць». Паслухайце іншую прыпавесць. Быў чалавек гаспадар дому, які насадзіў вінаграднік і абгарадзіў яго плотам, і выкапаў у ім выціскальню, і пабудаваў вежу, і наняў у яго вінаградараў і аддаліўся. А калі надышоў час пладоў, паслаў ён слуг сваіх да вінаградараў, каб яны забралі яго плады. А вінаградары, схапіўшы слуг яго, аднаго пабілі, другога забілі, а трэцяга ўкаменавалі. І зноў паслаў ён іншых слуг, больш, чым раней, але і ім зрабілі падобна. Нарэшце паслаў да іх сына свайго, кажучы: «Ушанаваны будзе сын мой». Але вінаградары, бачачы сына, гаварылі адзін аднаму: «Гэта спадкаемец, хадземце заб'ем яго і завалодаем яго спадчынаю». І, схапіўшы яго, выкінулі з вінаградніка і забілі. Дык калі прыйдзе гаспадар вінаградніка, што ён зробіць з гэтымі вінаградарамі? Яны гавораць яму: «Ліхіх ён сурова заб'е, а вінаграднік аддасць іншым вінаградарам, якія будуць аддаваць плод у вызначаны час». Кажа ім Ісус: «Ці ж ніколі не чыталі вы ў Пісанні? Камень, які адкінулі будаўнікі, ён стаўся галавою вугла. Ад Господа гэта сталася, і дзіўна ў вачах нашых. Дзеля таго кажу вам, што будзе аднята ад вас валадарства Божае, а дадзена народу, які творыць плады яго. І хто ўпадзе на гэты камень, разаб'ецца, а на каго ён упадзе, таго сатрэ». І калі пачулі першасвятары і фарысеі яго прыпавесць, зразумелі, што пра іх ён гаварыў. І намагаліся яго ўзяць, але баяліся людзей, бо яны лічылі яго прарокам.